Синоптики папярэджвалі, і іхны прагноз спраўдзіўся. Беларускую сталіцу і ваколіцы накрыла моцная залева. На некаторых адцінках Менску рух грамадскага транспарту быў часова спынены. У соцсетках з'яўляюцца відэа з вялікімі градзінамі і затопленымі вуліцамі. Як гэта было, паглядзім без каментара. Магілёўшчына, Віцебшчына і часткова Гарадзеншчына трапілі ў вір непагадзе. Навальнічны фронт прынёс не толькі разбурэнне, але і трагедыю. Загінула маладая жанчына. Метэаролагі запэўніваюць, што цыклоны мусяць аслабнуць, але ў найбліжэйшыя сотні варта і надалей чакаць моцных залеваў ды шквалістага ветру. Тым часам на ліквідацыю наступстваў начной стыхіі кінулі ўсе магчымыя сілы. Ратаўнікі, леснікі і нават следчыя прыбіралі завалы дрэваў. Энергетыкі аднаўлялі электрычнасць у дзесятках паселішчаў. Падрабязней у наступным матэрыяле. Это какой-то кошмар. Это стихийное бедствие. Ни одного дерева не осталось. На Магілёўшчыне ад падзення дрэва загінула 32-гадовая жанчына. Разам з мужам яна адпачывала на Дняпры. Яшчэ 4 магілёўцаў, у тым ліку 15-гадовы падлетак, трапілі ў лякарню з траўмамі. Колькасць выкарчаваных дрэваў, пашкоджаных дамоў і аўтамабіляў усё яшчэ не падлічаная. Аднак наступствы ўрагану, што ўчора вечарам бушаваў у вобласці 1,5 гадзіны, шакуюць. После того, как мы закончим работу на улицах, дорогах, после того, как мы на социальных объектах берем деревья, это детские сады, школы, больницы уже запустились, у нас были проблемы с больницами, мы начнем отрабатывать сообщения в частном секторе. Магілёўскія ратавальнікі пераведзеныя на ўзмоцненне варыянт нясення службы. Для ліквідацыі наступстваў непагадзі выклікалі ўвесь асабовы склад і задзеялі ўсю даступную тэхніку. Паводле Мінлесгасу у вобласці пашкоджана каля 300 гектараў лесу, які патрабуе суцэльных санітарных высяканняў. Энергетыкі ў сваю чаргу аператыўна займаюцца аднаўленнем электразабеспячэння. Понятно, что были перебои с электроснабжением, с водоснабжением. Вот как докладывал представитель Могилёвэнерго, частично они еще остались не реализованы, так как есть повреждения на линии электропередач, они еще пока не восстановлены, и некоторая часть Заднепровья у нас сейчас пока без электроснабжения. Как там Фёдорова, живая она? Ну, с корнем вырвала. Навальнічны фронт накрыў і Віцебшчыну. Шквалісты вецер і залева трывалі ўсяго гадзіну, а ў выніку 54 населеныя пункты засталіся без электрычнасці. Пабітыя і пазрываныя дахі дзясяткаў дамоў, адміністрацыйных і гаспадарчых пабудоваў. Паводле МНС асабліва пацярпелі аграгарадок Вархі і вёска Прудок у Гарадоцкім раёне. Направлены силы и средства с других регионов по оказанию помощи гражданам по восстановлению кровель. Имеется соответствующий строительный материал. Сёлета гэта не першы ўраган, што нясе з сабой разбурэнне ды пашкоджанне маёмасці. Уласнікі прыватных дамоў змогуць атрымаць кампенсацыю паводле дамова-абавязковага страхавання Белдзяржстраху. Памер залежыць ад тыпу страхавання, зазначаюць юрысты. Пры пашкоджанні аўтатранспарту атрымаць выплаты выйдзе толькі ў выпадку наяўнасці страхавой дамовы «Каско». Ничего не предвещало, просто тучи, начал подниматься ветер, деревья просто начало ложить, выворачивать с корнями. То есть у некоторых крыши поснимал. Паводле Мінэнерга аднаўленчыя працы цягам дня праводзіліся ў 50 населеных пунктах на Магілёўшчыне і Віцебшчыне. Сёння ж Белгідраметы зноў папярэдзіў пра надзвычайныя умовы надвор'я. Найбольшай частцы тэрыторыі краіны ізноў прагназуюць навальніцы з залевамі ды шквалістым ветрам. Марыя Сысой, Юлія Лабанова, Белсат.
Праца сістэмы адноўленая, балансы рахункаў вярнуліся ў актуальны стан, заяўляюць у банкаўскім працэсінгавым цэнтры. Пры гэтым людзі працягваюць скардзіцца, што сродкі на банкаўскія рахункі не вярнуліся. Збой пазбавіў магчымасці карыстацца ўласнымі грашыма кліентаў найбуйнейшых банкаў. У чым прычына аварыі і як яна паўплывае на давер беларусаў да банкаў, разбіралася Ірына Дорофейчук. Когда у тебя минус на карте, мы идем в банк. Гэтак з гумарам зрэагавалі некаторыя кліенты буйных беларускіх банкаў на тэхнічны збой у працэсінгавым цэнтры. Аднак усё ж тых, каго сітуацыя ўстурбавала, падобна болей. Цягам першай паловы дня карыстальнікі скардзіліся, што спісаныя напярэдадні грошы так і не вярнуліся на рахункі. Хаця цэнтр пра ліквідацыю наступстваў збою абвясціў каля 4:00 раніцы. У нас фиксируется то, что сбой в аппаратно-программном комплексе банковского процессингового центра. Он на данный момент успешно устранен. Все, на карточках все в порядке. Праблемы ў працы банкаўскага працэсінгавага цэнтру адбыліся напярэдадні. У выніку у некаторых карыстальнікаў картак Беларусбанку, Белаграпрамбанку і Белінвестбанку балансы абнуліліся або нават выйшлі ў мінус. Мінус 725 рублей на карте. Афіцыйнага тлумачэння, што паслужыла прычынаю збою ў працы апаратна-праграмнага комплексу, на момант рыхтавання матэрыялу не было. Это может быть и DOS-атака на сам процессинговый центр, проблемы при обновлении каких-то компонентов программного обеспечения, попытка удаленной хакерской атаки, перепады напряжения, по сути, все что угодно. Аднак банкаўскі працэсінгавы цэнтр звяртае ўвагу, што сродкі з рахункаў маглі знікнуць не толькі праз сістэмныя непаладкі. Неадпаведнасць астачы, у тым ліку і адмоўная астача, можа паўстаць з прычынаў, не звязаных з паўсталым збоем, напрыклад, у выніку апрацоўвання валютна-абменных аперацыяў, наяўнасці вяртанняў і з іншых прычынаў. Пры гэтым у кантакт-цэнтры установы скіроўваюць з пытаннямі ў банкі і сцвярджаюць, што ўсе няправільна спісаныя грошы вернуцца на рахункі кліентаў. Тое ж сцвярджаюць і працаўнікі банку. Как правило, всегда исправляют. То есть не может так, что, не бывает такого, что деньги спишутся и в никуда, и что ни за что будет это списание. То есть, когда происходят какие-то сбои, всегда эти сбои урегулируются. У выпадку, калі пры адключэнні пацярпела база звестак, на аднаўленне інфармацыі і сапраўды неабходны час, кажа эксперт. Што ж да фінансавай бяспекі, то адзінай слушнай рэкамендацыі не існуе. Рекомендация хранить деньги в нескольких банках здесь может не сработать, потому что несколько банков, использующие этот же процессинг, пострадали. Храните деньги частично в наличной валюте или в наличных деньгах, чтобы можно было спокойно не переживать, если карта не работает, интернет отвалился и так далее. У век лічбавых тэхналогіяў гэткія праблемы не рэдкасць. Напрыклад, летась у Нямецчыне маштабны збой банкаўскіх картаў адбываўся двойчы. Разлікі ж карткаю робяцца немагчымымі нават пры адключэнні электрычнасці, як сёлета падчас блэкауту ў Іспаніі ды Партугаліі. Ірына Дорофейчук, Белсат. Краму ў вёсцы Добры Бор Бараныцкага раёну прыехалі праверыць працаўнікі тэлеканалу НТ. Прычына ў скарзе сямейнай пары на пустыя паліцыі, якую яны выклалі ў тык-току. Падчас візіту журналісты праўладнага медыа не знайшлі недахопу ў таварах. Як растлумачыла прадавачка, некаторыя прадукты скончыліся праз наплыў людзей у спякотныя выходныя. Намеснік старшыні баранавіцкага райвыканкаму Дзяніс Гарноўскі не стаў хаваць ад дзяржаўных карэспандэнтаў, што пытанні да якасці абслугоўвання ў сельскай мясцовасці здараюцца, але іх, маўляў, намагаюцца аператыўна залагодзіць. Продажы новых аўтамабіляў пасля росту за першыя 3 месяцы пайшлі на спад. Гэтак сёлета ў чэрвені набылі на 13% менш новых аўтаў, чым у гэтым месяцы летась. На рынку падтрыманых машынаў таксама праглядаецца падзенне попыту. У чым прычына і якія аўты могуць сабе дазволіць беларусы? Юлія Цяльпук. Новые автомобили заводу «Белджи» усяж лидеры дилерских продажаў. Джили российские лады закрывают каля 80% рынку новых аўтаў, згодна со звестками Белорусской автомобильной ассоциации. Пасля их китайские бренды и европейцы Nissan и Audi. 3 месяца запар продажи падают во всех дилерских центрах. Цены нормальные, адекватные цены, и люди готовы покупать, но так как кредитование немножко упало в качестве, поэтому люди не могут все воспользоваться этой услугой.
взять кредит и купить новую машину. Усё таму, што Нацбанк абавязаў банкі стрымаць спажывецкія пазыкі. У аўтакрэдытаванні да 19% вырасла разліковая велічыня стандартнай рызыкі. Павысілася стаўка рэфінансавання, а тэрміны крэдытавання скараціліся. У выніку нават крэдыты на Джылі падаражэлі ўдвая. Напрыклад, у Сбербанку стаўка ў выльготным перыядзе вырасла з 5 да 9,5%. У асноўным перыядзе да 14,5%. Крэдыты на замежныя аўты яшчэ даражэйшыя. Рынок легковых аут – гэта частка цалкам эканомікі. Мы назіраем ахалоджванне эканомікі і Беларусі, і Расіі, спынення росту заробкаў, падвышэння крэдытаў. Калі мы бачым сёння кошты аўтакрэдытаў на ўзроўні 16 і вышэй адсоткаў гадавых, мы разумеем, што ў гэтых умовах у беларусаў няма ніякага аптымізму. У чэрвені афіцыйныя дылеры прадалі ў Беларусі на 13% менш аўтаў, чымся за аналагічны леташні перыяд. На рынку падтрыманых аўтаў бачым ускосныя сігналы падзення побыту. Цэны стабілізаваліся на ўзроўні канца 24 года, а колькасць абвестак на abw.by расце, што можа сведчыць пра меншыя аб'ёмы закупаў. Усё больш абмежаванняў для еўрапейскага секанду. З сярэдзіны мінулага года нельга ўвозіць аўты з рухавіком большым за 1,9 літра і кузавам большым за 165 сантиметров. Праз год аўтаблогеры яшчэ не заўважылі абмежаванняў. Почему? Потому что G30, X5, X7, вот мы сейчас еще туда дойдем, все есть. А паўгода таму еўрапейскіх аўтаўладальнікаў абавязалі рабіць лічбавыя пашпарты, што цягне за сабой выдаткі на афармленне, сертыфікацыю і пацвярджэнне спраўнасці. Раньше я мог бы привезти автомобиль немножко подбитый, немножко с косяком, то есть учитывая то, что я там отдам какие-то деньги на восстановление, и у меня есть силы для этого. После этого закона европейского исключено. То есть я не смогу купить подбитый автомобиль, там, не заводной какой-нибудь. Я имею право купить только целый автомобиль. И, естественно, цена будет на него выше. Напрыклад, завезены летась Opel Grandland X аўтамат 2018 года выпуску з 1,5-літровым рухавіком прадаваўся за амаль 59 тысяч рублёў. Завезены сёлета будзе даражэйшы на 300-700 еўраў, то бок максімальны прайс складзе 61 тысячу. Гэта выдаткі звязаныя непасрэдна з лічбавым пашпартам еўразвязу. Адныя даплацяць, іншыя не. Мы прызвычаіліся да таго, што ў Беларусі амаль палова рынку гэта кітайскі аўтапром. І, напэўна, будзе таксама такі вялікі рынок бэушнага кітайскага аўтапрома, і людзі таксама прызвычаюцца. Долю ў сегменце патрыманых аўтаў кітайскі аўтапрам будзе пашыраць па меры вымывання з рынку ўжо прыгнаных еўрапейскіх машынаў. Юлія Тяльпук, Белсат. Прымусовы ўдзел у абслугоўванні расійскага ваенправу і, як вынік, загубленае здароўе. З гэтым стукаюцца вязні шклоўскай калоніі нумар 17. Тут, пасля пачатку поўнамаштабнай вайны Расіі супраць Украіны значна павялічылася колькасць замоваў на вайсковую прадукцыю. Сведчанні дае Міжнародны камітэт расследавання катавання ў Беларусі пра невыносныя працоўныя умовы для палітзняволеных, якіх скіроўваюць на самыя цяжкія і небяспечныя працы, распавядзе Марыя Сысой. Не проста калонія, а звяно ў ланцужку паставак для расійскай арміі. Гэта пра шклоўскую калонію нумар 17, вядомую як адну з самых жорсткіх у абыходжанні з палітзняволенымі. Менавіта тут забілі Вітольда Ашурка. Былыя вязні сведчаць, іх прымушалі абшываць расійскіх вайскоўцаў і рабіць скрыні для ракетаў, танкавых мінаў, снарадаў сістэмы «Град». Я видел, что сбивали ящики и видел, что их покрывали вот этой зеленой краской, вот это все обрабатывали. Вот, но политически у нас вот было это реально вот, ну не дай бог туда, потому что это вот тот был случай, когда тебе бы пришлось отказываться и тебе априори поехало бы в ШИЗО. Работают все подряд, и политзаключенные, и не политзаключенные. Отказаться от работы в принципе невозможно. Если ты не выходишь на работу, то тебе засчитывают нарушения, несколько нарушений делают злостникам, 411 статью, и в результате которой потом отправляют на тюремный режим, где условия еще хуже. Сведчанні пра расійскія вайсковыя замовы беларускім калоніям не адзінкавыя. Праваабаронцы маюць інфармацыю пра горадскую калонію нумар 9, дзе існуе сакрэтны цэх. Туды палітзняволеных акурат баяцца дапускаць. На территории колонии построили секретный цех, в котором заключенные собирают ракеты для российской армии.
То есть ВК привозят составляющие для этих ракет, заключенные собирают их каркас, красят, закладывают там какой-то механизм внутрь, а после отправляют там куда-то дальше, где их уже дополняют боевой частью. Работают там в 2 смены с 8 утра до часа ночи, цех обнесен колючей проволокой. Былыя палітзняволеныя дапамаглі задакументаваць умовы працы ў калоніі нумар 17. Палітычным даюць самыя цяжкія і шкодныя працы: перанос бардзюраў, апрацоўванне вырабаў хлёркай, чыстку кабеляў, дзе плавяць таксічныя матэрыялы. На тэрыторыі спальваюць гуму, вязні дыхаюць атручаным паветрам. Покрышка лаббелаза, вот эта вот здоровая махина, ее нужно было разрезать. В редких случаях давали что-то наподобие болгарки, ну, это звучит как бред, но это правда. Давали обычные вот ножовки, и этой ножовкой нужно пилить вот эту резину. Это очень тяжело, не говоря уже о том, насколько это вредно. Паводле сведчанняў, заробак у палітычных жоўтых бірак літаральна капейкі. Астатняе забірае адміністрацыя, нібыта на ўтрыманне зняволеных. Какие-то копейки, ну, действительно, там 10-20 рублей что-то. Ну, то есть это такое. Хотя белые бирки, они прямо зарабатывали по 100 рублей, могли заработать. То есть, ну, это считалось хорошие деньги. У нас, ну, больше 20 я не слышал, чтобы кто-то получал. То есть я не получал вообще ничего. Пры гэтым ці не ў кожнай калоні ёсць сайт, дзе прапануюць купіць тавары, зробленыя зняволенымі. І нагадаем, хто яшчэ атрымліваў выгаду ад рабскай працы беларускіх зняволеных. Паводле расследавання 2022 года ад французскага выдання Disclose мінімум 10 беларускіх пастаўнікоў тэкстылю і дрэваапрацоўчых прадуктаў для Ікея десятігоддзямі мелі сувязі з папраўчымі калоніямі. Скасавала ж кантракты са сваімі беларускімі пастаўнікамі шведская кампанія ў чэрвені 2022 года праз пагрозы санкцыяў. Месяцамі раней Расія распачала паўнамаштабнае ўварванне ва ўкраіну, у тым ліку з тэрыторыі Беларусі. Марыя Сысой, Белсат. Расія ўначы чарговы раз зладзіла масаваную атаку Украіны. Выпусцілі больш за 400 дронаў ды ракетаў, пераважна па Кіеве. У выніку загінулі 2 асобы, не менш за 24 атрымалі раненні. Ізноў частка дронаў падчас атакі трапіла на тэрыторыю Беларусі. Паводле выдання «Флагшток» болей за 20 БПЛА заляцелі ў Гомельскую вобласць. Жыхары абласнога цэнтру чулі характэрныя гукі беспілотнікаў у мікрараёнах Навабеліца, Сяльмаш і Валатоўскі. Паведамляюць пра, цытата, «глухі выбух», што прагучаў пасля поўначы на паўднёвым захадзе ад Гомля.